Чарговы год пекла. Гомельскі суддзя Александр Пескуноў пакінуў без зменаў вырак Паліне Шарэнце-Панасюк. Паводле берасцейскай вясны неўзабаве палітзняволеную перавядуць у калонію нумар 24 для рэцыдывістак. Гэта ўжо трэці прысуд беларусцы паводле артыкулу аб нібыта зацятым непадпарадкаванні. Паліна захварэла за кратамі на панкрэатыт. На волі яе чакаюць муж і двое няпоўнагадовых сыноў. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Вітаўт Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. Лукашенко ў гасцях у султана. Узурпатар наведвае Аман. Лукашенко можа трымаць свае прыватныя сродкі не толькі ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах ці Кувейце, але таксама магчыма ў Амане. Былы футбаліст, а цяпер першая асоба. Калегія выбарнікаў абрала прэзідэнта Грузіі, а на вуліцах трываюць пратэсты. Санта-Клаус і нават алені, як непажаданыя элементы. Чыноўнікі дыктуюць, як упрыгожвацца да калядаў. Адразу записываць ці то ў змагары, ці то як мінімум у заходніх агентах. Александр Лукашенко наведвае Аман. Гэта арабская краіна з абсалютнай манархіяй, а таксама з радовішчамі нафты і газу, ды ўменнем весці перамовы. З якімі справамі прыляцеў у султанат Лукашенка, распавядзе Аліна Скарбунова. У багаты нафтай і прыродным газам султанат Аман з афіцыйным візітам прыбыў Александр Лукашенко. Афіцыйна ў ягоных намераў абмеркаваць з кіраўніцтвам Аману развіццё двухбаковых стасункаў. З улікам таго, што Аман выконвае пасярэднічаскія функцыі ў рэгіёне, у тым ліку у яго былі добрыя адносіны з Башарам Асадам, Сірыяй. Магчыма, што Лукашенко будзе абмяркоўваць і пытанні Сірыі падчас яго знаходжання ў Амане. Магчыма, што засталіся тыя інтарэсы, пастаўка тых тавараў, прадукцыі, за якія Лукашенко не атрымаў сродкаў з Сірыі. І Аман тут можа дапамагчы. Зрэшты, пасярэдніцкімі функцыямі вядомы не толькі Аман, але і сам Лукашенко. В контексте событий, которые происходят на Ближнем Востоке, этот визит является частью некого переговорного месседжа, с которым поехал Лукашенко, с учетом того, что, допустим, Россия в настоящий момент не может демонстрировать такой высокой активности. Акрамя дзяржаўных, мяркуе кіраўнік НАУ Павел Латушка, у Лукашэнкі могуць быць і асабістыя інтарэсы ў Амане. Неаднойчы з'яўлялася інфармацыя, што Лукашенко можа трымаць свае прыватныя сродкі не толькі ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах ці Кувейце, але таксама магчыма ў Амане. Аман месціцца на паўднёвым усходзе Аравійскага паўвострава. Паміж Менскам і сталіцай Аману Маскатам больш за 4000 кіламетраў. Першы афіцыйны візіт Лукашэнкі ў Аман адбыўся ў 2007 годзе. З таго часу сувязі паміж краінамі не вельмі развіліся. Тавараабарот на 2020 год склаў крыху больш за $1 мільён. Этот товарооборот – это ни о чем. То есть это свидетельствует о том, что никаких реальных экономических отношений между двумя странами нет. И в перспективе, очевидно, увеличение товарооборота с 1 миллиона до 2 миллионов в принципе ничего не дает. Беларусь экспартуе ў Аман малочную прадукцыю, калійныя ўгнаенні і антыкварыят. Аман у Беларусь прадукцыю нафтагазавай галіны. Пытанне развіцця гандлёва-эканамічнага ўзаемадзеяння паміж краінамі ўжо ўздымаў у кастрычніку падчас візіту прэм'ер-міністр Беларусі Роман Галоўченко. Нам нужно то, что уже прекрасно развито в Омане. Это логистика, это реэкспорт товаров, это функционирование свободных экономических зон и развитие нефтепереработки и химической промышленности. Ад імя нашай краіны Галоўченко паабяцаў ураду Аману дапамогу ў сельскагаспадарчай перапрацоўчай прамысловасці. Фактычнымі вынікамі кастрычніцкага візіту стаўся шэраг пагадненняў у культурніцкай сферы паміж тэатрамі і музеямі, а таксама дамова правесці дні культуры Аману ў Беларуси. Я, будучи министром культуры, рад, что в этой сфере связи развиваются. Уже прошло несколько культурных мероприятий, контакты поддерживают и музеи. Аман стаўся чарговай арабскай краінай, дзе Лукашенко спрабуе наладзіць стасункі. Дасюль былі Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Саудаўская Аравія, Катар, Іран, Пакістан ды іншыя. Аліна Скарбунова, Белсат.
У Брусэлі скончыліся дні Беларусі. Цягам тыдня ў сталіцы еўразвязу мелі месца сустрэчы беларускіх і еўрапейскіх палітыкаў, праходзілі тэматычныя захады. Асаблівым чынам абмяркоўвалі пытанне вызвалення палітычных вязняў. Старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка мяркуе, што незалежна ад таго, як будзе выбудоўвацца супраца з новай амерыканскай адміністрацыяй, еўразвяз застанецца паслядоўным і прынцыповым хаўруснікам. Ніколі ніводнай краіне не пасвячалі столькі ўвагі ў кіраўніцтве еўрапейскага звязу. Былі прадстаўленыя ўсе асноўныя інстытуцыі, якія прымаюць рашэнні па Беларусі і па рэгіёне. Сустрэчы з новымі камісарамі, новым прадстаўніком па знешняй палітыцы у Святланы Ціханаўскай былі вельмі цёплыя. Палітыка еўразвязу па Беларусі не зменіцца, яна будзе рашучая, будзе больш падтрымкі для медыяў рэпрэсаваных, ёсць разуменне, што трэба выдаваць больш візаў, і пры гэтым не будзе нейкай адлігі ці не лібералізацыя, а змягчэння адносінаў да Лукашэнкі. Ягоныя так званыя выбары ніхто не прызнае. Рыхтуецца новы падыход па дапамозе, каб больш ішло дапамогі праваабаронцам, рэпрэсаваным, незалежным журналістам. Будзе ўведзены ў бліжэйшыя дні пакет санкцыяў супраць суддзяў, кіраўнікоў, адміністратараў калоніяў лукашэнкаўскіх, тых, хто праводзіць рэпрэсіі. Дзве асобы трапілі ў рэанімацыю ў цяжкім стане пасля пажару ў віцебскім гандлёвым цэнтры Беларусь. Аднаго чалавека падлучылі да апарата штучнай вентыляцыі лёгкіх. Пра гэта апавёў прадстаўнік віцебскага аблвыканкаму Міхаіл Вішнявецкі. Агулам ад пажару пацярпелі 16 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей. Напярэдадні ў Віцебску загарэўся гандлёвы цэнтр Беларусь. Агонь ахапіў 2000 квадратных метраў. Каб згасіць полымя, 90 ратавальнікам спатрэбілася больш за 4 гадзіны. 2 пажарнікі пацярпелі, але іхнаму жыццю нічога не пагражае. Паводле кіраўніка Віцебшчыны Александра Суботіна, гашэнне было ускладненае вялікай колькасцю драўляных канструкцыяў і пластыку. Па факце пажару распачалі крымінальную справу паводле артыкулу «Парушэнне патрабаванняў пажарнай бяспекі», якое пацягнула праз неасцярожнасць прычынення шкоды ў буйным памеры. У Беларусь прывезлі яшчэ 10 дзяцей з акупаванага Донбасу. І зноў на запрашэнне паралімпійца Алексея Талая. Гэта вынікае з інфармацыі дзяржаўнага інфармацыйнага агенцтва «Мінск-новасці». Пры гэтым лукашэнкаўская прэса адкрыта называе акупаваную тэрыторыю, цытата, «Донецкай народнай рэспублікай». Паводле выдання, 10 дзяцей у суправаджэнні 10 дарослых прыехалі на 2-тыднёвае аздараўленне ў дзіцячы шпіталь у Астрашыцкім гарадку. Больніцу наведаў аташэ расійскай амбасады ў Менску Альдар Ешаліеў. Летась незаконнае перамяшчэнне дзяцей з акупаваных тэрыторый Украіны сталася падставай для выдачы ордэру на арышт кіраўніка Расіі Владзіміра Пуціна. Пастанову прыняў Міжнародны крымінальны суд у Гаазе. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне фіксуе вываз дзяцей у Беларусь і дабіваецца выдачы ордэру на арышт Александра Лукашэнкі. Першы кіраўнік незалежнай Беларусі, сын рэпрэсаванага паэта, знаны навуковец. 15 снежня спаўняецца 90 гадоў з нараджэння Станіслава Шушкевіча. 2 гады таму палітык пайшоў з жыцця. Пра след Станіслава Шушкевіча ў нашай гісторыі. Ян Федарович. 15 снежня 90-я гадавіна нараджэння першага кіраўніка незалежнай Беларусі Станіслава Шушкевіча. Самы галоўны прыклад чалавека ў маім жыцці, і ён заўсёды быў вельмі актыўны, энергічны, весёлы, нічога не баяўся, і пры гэтым меў свой розум і рабіў вялікія справы, застаючыся сумленным чалавекам. У палітыку Станіслав Шушкевіч прыйшоў напрыканцы 80-х гадоў мінулага стагоддзя, калі яго вылучылі кандыдатам у народныя дэпутаты СССР. Да таго часу Шушкевіч плённа займаўся навукаю, меў званне прафесара ў галіне ядравай фізікі, працаваў у Беларускай акадэміі навук. Грамадзянін, асоба, палітык, еўрапеец, чалавек з вялікай буквы. Для мяне ён усё ж такі застаецца выбітнай асобай, чалавекам, які адыграў пазітыўную ролю ў навейшай Беларусі.
Пасля правалу путчу 1991 года і сыходу з пасады кіраўніка Верхоўнага Савету БССР Мікалая Демянцея ягонае месца заняў Станіслаў Шушкевіч. Станіслаў Шушкевіч стаў старшынёй Верхоўнага Савета супраць усіх правіл палітыкі. Ён не павінен быў быць, таму што ў Верхоўным Савеце 12-го склікання большасць гэта была камуністычная номенклатура нават, а не проста там камуністы. Менавіта Станіслаў Шушкевіч разам з кіраўнікамі Расіі і Украіны падпісаў гістарычныя белавежскія пагадненні, якія зафіксавалі знікненне СССР. Ён паставіў апошнюю кропку в існаванні СССР. Незалежнасць Беларусі была абвешчана раней, у жніўні 91 года, але фармальна заставалася яшчэ імперыя ў выглядзе СССР, і яна магла распадацца б даволі доўга, і я думаю, што крывава. Сыход з пасады кіраўніка Верхоўнага Савету адбыўся гэтак жа нечакана, як і прызначэнне. Тады тагачасны дэпутат Александр Лукашенко накінуўся на Шушкевіча, маўляў, той прысабечыў скрыню цвікоў для будаўніцтва лецішча. Той паклёп, які быў узведзены ілгуном Лукашенко, он же для яго хлусіць это так, як жартаваць для некага. Афіцыйны адказ управлення справ Савета Міністраў і прокуратуры, што ніякіх парушэнняў нават на рубель, нават на капейку пры ремонце дачы у Шушкевіча не было. Гэта все было сфальсіфікавана Лукашенкам у пэўных палітычных мэтах. Станіслаў Шушкевіч заставаўся ў палітыцы ў апазіцыі да Лукашэнкі, а таксама выкладаў у замежных універсітэтах. Дзед быў вымушаны працаваць за мяжой, ездзіць з лекцыямі па ўсім свеце пасля таго, як Лукашенко выпісаў яму пенсію $1. Шушкевіч не меў ілюзіяў наконт рэжымаў Лукашэнкі і Пуціна. Расія хоча мець Беларусь як расійскую правінцыю, і ўсе рычагі кіравання цяпер у Пуціна. Я не ведаю прадстаўніка ўлады вялікай, які б гаварыў па-беларуску, які б звяртаўся да беларусаў, які б гаварыў аб беларускай гісторыі з павагай. Я лічу, што больш злачыннай структуры, чым наш суд, няма. І я думаю, што мы дажывём до таго часу, калі яны перад сапраўдным судом будуць адказваць за тое, што робяць. Станіслаў Шушкевіч памёр у 2022 годзе. Развітацца з ім у архікатэдральны касцёл імя Найсвяцейшай Панны Марыі прыйшлі сотні чалавек. Ян Федарович, Белсад. Гаспадарства, яшчэ больш інфармацыі можна знайсці на нашым тэлеграм-канале. Перайсці на яго можна, навёўшы камеру вашага смартфона на QR-код на экранах. Заахвочваю чытаць і падпісвацца. Зазірайце таксама на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. І да іншых навінаў. Быў футбалістам, а будзе кіраўніком Грузіі. Калегія выбарнікаў прагаласавала за новага прэзідэнта краіны Міхаіла Кавелашвілі. Апазіцыя выбары байкатавала, а ў Тбілісі ды іншых гарадах краіны праходзяць шматтысячныя акцыі пратэсту. Не прызнае падтрыманага кіроўнай партыяй грузінская Мара Кавелашвілі і дзейная прэзідэнтка краіны Саламе Зурабішвілі. Яна заявіла, што не мае намеру пакідаць сваю пасады. Падрабязней у нашым аглядзе навінаў замежжа. 224 з 300 чальцоў калегіі выбарнікаў прагаласавалі за прызначэнне Міхаіла Кавелашвілі на пасаду прэзідэнта Грузіі. Гэтыя выбары сталіся першымі пасля зменаў у заканадаўстве ў 2017 годзе, калі першую асобу дзяржавы вызначалі не ўсеагульным галасаваннем. У лік 300 чальцоў калегіі выбарнікаў уваходзіць 150 рэгіянальных дэпутатаў і 150 дэпутатаў парламенту. Былы футбаліст расійскай Аланіі і англійскага Манчестер-Сіці Міхаіл Кавелашвілі сябра партыі «Сіла народу», сатэліту кіроўнай партыі грузінская Мара. На пасаду прэзідэнта яго вылучыў лідар апошняй, расійска-грузінскі алігарх Бедзіна Іванішвілі, а само галасаванне было безальтэрнатыўнае. Кавелашвілі вядомы жорсткаю антызаходнюю рыторыкаю. Таксама адзначаюць, што абраны прэзідэнт не мае вышэйшай адукацыі.
Апозіцыя байкатавала выбары, як і працу новага складу парламенту, бо не прызнае вынікаў кастрычніцкага галасавання за дэпутатаў. У краіне працягваюцца штодзённыя акцыі пратэстаў з патрабаваннем новых выбараў. Падтрымлівае апазіцыю і дзейная прэзідэнтка Саламе Зурабішвілі. Яна заявіла, што не лічыць абранне новага прэзідэнта легітымным і не збіраецца пакідаць сваёй пасады. У ноч на суботу украінскія беспілотнікі атакавалі адну з найбуйнейшых нафтабазаў каля гораду Арол. Удар па лінейна-вытворчай дыспетчарскай станцыі «Стальны конь» пацвердзілі ў генеральным штабе ЗСУ. У выніку трапляння дронаў на прадпрыемстве пачаўся магутны пажар. Расійскае міністэрства абароны паведамляе, што цягам ночы былі збітыя ці перахопленыя 37 украінскіх беспілотнікаў. Па ўкраіне ж акупацыйныя войскі сёння ўначы ўдарылі 132 дронамі тыпу «Шахет». У сілах абароны Украины сцвярджаюць, што ім удалося збіць 58 беспілотнікаў. Яшчэ 72 былі радыёлакацыйна згубленыя ці вярнуліся на тэрыторыю Расіі. На фронте, паводле маніторынгавага праекту Deep State, расійскія войскі маюць поспехі ў раёнах гарадоў Пакроўск і Курахава. Страта гэтых паселішчаў можа значна пагоршыць становішча ЗСУ і адкрыць новыя магчымасці далейшага расійскага прасоўвання. Расія пачала выводзіць свае войскі з тэрыторыі Сірыі. Пра гэта сведчаць апублікаваныя кампаніяй Мексар спадарожнікавыя здымкі. На іх відаць некалькі транспартавых самалётаў на расійскай базе Хмеймім, ды разабраная вайсковая тэхніка, якую рыхтуюць да пагрузкі. Карэспандэнт выдання «Таймс» на Блізкім Усходзе Самір Аль-Атруш тым часам апублікаваў відэа з калонаю расійскіх вайскоўцаў, што рухаюцца ў бок базы Хмеймім. Russia! You're going Russia! You're going home! Okay, goodbye. На спадарожнікавых здымках Мексару таксама відаць расійскія караблі, што пакінулі базу Тартус і выйшлі ў міжземнае мора. Пры гэтым і расійскае агенцтва ТАСС са спасылкаю на ўласныя крыніцы паведамляе, што Крэмль праводзіць перамовы з новымі ўладамі Сірыі наконт захавання ў краіне расійскіх вайсковых базаў. Парламент Паўднёвай Карэі з другой спробы падтрымаў імпічмент прэзідэнту Юн Сок Ёлю. За прагаласавалі 204 парламентарыі, у тым ліку прадстаўнікі кіроўнай партыі «Грамадзянская сіла», якія раней байкатавалі працэдуру, не даючы сабраць кворуму. Імпічмент яшчэ мусіць зацвердзіць Канстытуцыйны суд. Кіраванне краіною часова пяройдзе да прэм'ер-міністра Хан Док-Су. Палітычны крызіс у Паўднёвай Карэі развіваецца з пачатку снежня, пасля таго, як прэзідэнт Ён Сок Ёль нечакана абвясціў пра ўвядзенне военнага стану, назваўшы яго неабходную захадаю для абароны канстытуцыйнага парадку ад, цытата, камуністычных сілаў. Гэткае рашэнне выклікала шматтысячныя пратэсты. Цяпер Юн Сок Ёля вінавацяць у дзяржаўнай здрадзе. Александр Баразенко, Белсад. Каляды і Новы год набліжаюцца. Гэтак у Менску запрацавалі першыя ялінкавыя кірмашы. За жывое дрэва заплоціце ад 20 до 60 рублёў у залежнасці ад вышыні і віду дрэўца. Тым часам чыноўнікі пастанавілі, што будуць дыктаваць, як упрыгожваць прастору да святаў. Пад асабліва пільным вокам апрануты ў бел-чырвона-белае Святы Мікалай. Наста Печанькова. Нішто так не перадае атмасферы блізкіх святаў, як навагодняя вітрына. Кожная крама спрабуе здзівіць пакупнікоў казачнымі сюжэтамі і маштабнымі аздобамі. Праўда, сёлета працу дэкаратараў пастанавілі ускладніць беларускія чыноўнікі і забаранілі выкарыстоўваць як упрыгажэнне шэраг казачных персанажаў. У прыватнасці ў няміласць чыноўнікаў трапілі Санта-Клаус, эльфы і нават алені. Праз неславянскае паходжанне. Новае прадпісанне наконт дэкору, у якім не рэкамендуецца выкарыстоўваць гэтыя элементы, атрымалі берасцейскія крамы, рэстараны і кавярні. Гэта ідэалагічны наратыў, які менавіта распрацаваны, там, я думаю, у адміністрацыі Лукашэнкі, то бок выбудоўваецца палітыка антызаходняя, ненавісць да ўсяго заходняга, а не любоў да свайго. Замест заходніх персанажаў чыноўнікі рэкамендуюць аздабляць установы элементамі, што, цытата, не супярэчыць гістарычным, культурным і духоўным традыцыям беларускага народу. Сярод іншага такімі лічаць Дзеда Мароза і Снягурку. Гэтак, дарэчы, выглядае вітрына менскага гуму. У мяне пытанне да гэтых чыноўнікаў. Яны не хрысціяне, яны паганцы. Чаму яны заменяюць святого Мікалая, заменяюць нейкім незразумелым Дзедам Марозам?
Калі уже хочуць звярнуцца да беларускіх паганскіх традыцый, то это зюзя. Раней, паводле выдання «Зеркала», аналагічныя рэкамендацыі спусцілі зверху і розным сталічным установам. Яны мусілі ўпрыгожыць аб'екты паводле новых правілаў да 4 снежня, а пазней справаздачыцца перад мясцовымі ўладамі, даслаўшы фота навагодняй вітрыны. Але хто насамрэч будзе сачыць за выкананнем даручэнняў? Я думаю, што сапраўды просто будуць такім чынам розныя актывісты прарасійскія антызаходніх падыходаў, яны будуць казаць, гэта рашэнне там уладаў, трэба іх выконваць, і той, хто не будзе гэтых рэкамендацый прытрымлівацца, яго будуць, прабачце, адразу запісваць ці то ў змагары, ці то, як мінімум, у заходніх агентаў. Забарона на святочную аздобу распаўсюджваецца нават на установы адукацыі. Паводле выдання БГ Медыа, у адной з берасцейскіх школаў дзецям забаранілі рабіць калядныя вянкі з ігліцы. Маўляў, такія працы таксама элемент чужой культуры. Они вырашылі адным распоряджением скасаваць традиции, которым не 1 сотня годов. Люди все равно это будут рабіць, только это будет так, калісьці святкавалі Великдень, да, подполье, да, так, як у хаце у кожного будет веночек на звяры висеть, и Санта-Клаус будет на балкон лезть. Раней заходні ўплыў менскія чыноўнікі пабачылі і ў музыцы, што фонам грае ў гандлёвых цэнтрах і кавярнях. У выніку менскі гарвыканкам склаў рэкамендаваны рэпертуар 160 мелодыяў. У спісе ніводнага англамоўнага каляднага гіта, затое маюцца савецкія кампазіцыі кшталту 5 мінут у выкананні Людмілы Гурчынкі. А вось сярод сучасных выканаўцаў выключна беларускія праўладныя артысты: Жанет, Вікторыя Алешка, Верасы ды іншыя. Наста Печанькова, Белсат. Гэта былі ўсе матэрыялы, якія сёння падрыхтавала рэдакцыя аб'ектыву. З вамі быў Вітаўт Ціўчык. Зычу ўсім добрага вечара.